Пратрымалі ўезд і выезд на замку 4 дні, аднак у выніку пастанавілі не працягваць забарону. На латвійска-беларускай мяжы запрацаваў адзіны дзейны прапускны пункт Патэрніякі Грыгораўшчына, які быў закрыты латвійскім бокам увечары 31 ліпеня з тэхнічных прычынаў. Аднак па факце ў Рызе прызнаюць вялізную праблему з мігрантамі, якія масава штурмуюць мяжу нашых паўночных суседзяў з боку Беларусі. Гэта сталася бізнесам, у якім наймаюць кіроўцаў для перавозу мігрантаў. Калі гэты элемент будзе выдалены разам з любымі сеткамі падтрымання ў Латвіі, уся аперацыя зробіцца значна менш прывабнаю. Блуканне па лясах і балотах, не ведаючы, дзе мігранты апынуцца. Гэта асноўныя праблемы, якія мы будзем развязваць з дапамогаю мэтанакіраваных захадаў у жніўні. Сёлета латвійскія памежнікі пачалі фіксаваць рэкордную колькасць спробаў незаконна мінуць мяжу з тэрыторыі Беларусі. У некаторыя дні ажно па 100 выпадкаў. У той час, як у кірунку суседніх Літвы і Польшчы, такіх спробаў зрабілася значна менш. Чаму ж тады менавіта Рыга ператварылася ў галоўную мішень рэжыму Лукашэнкі? Ніякіх асаблівых перамоваў з ёй няма, ніякай вялікай цікавасці да Латвіі няма. Латвія прынимае ўсе нейкія жорсткія больш рашэнні адносна Беларусі. Таму можна тут з Латвіі і пагуляцца з гэтымі мігрантамі. Пры гэтым ёсць і іншыя відавочныя прычыны, чаму сёлета мігранты атакавалі менавіта нашу паўночную суседку. Калі паглядзець на той жа плот на мяжы з Беларуссю, які мае на мэце мінімізаваць спробы замежнікаў нелегальна трапіць у еўразвяз, сцяна з боку Польшчы выглядае больш абароненай, чым з боку Латвіі. Пасля штурму мараканскімі мігрантамі іспанскага анклаву Сеута у Рызе доўга не чакалі, каб даслаць выразны сігнал Менску. В чартах Латвии до этого показывалось как самое уязвимое место, да, и, безусловно, мы каким-то образом, латвийцы, должны реагировать на это, показать, что, наоборот, Латвия не ворота, через которых можно пройти беженцам в Европу. Сёння на межах еўразвязу з Беларуссю працуюць 7 пунктаў пропуску. 4 з Польшчаю, 2 з Літвою і 1 з Латвіяй. Яшчэ столькі ж застаюцца закрытымі, хаця яшчэ да нядаўняга часу адкрытых пунктаў пропуску было менш. Патрабаванні еўрапейскіх суседзяў да Беларусі дзеля магчымага дыялогу застаюцца па-ранейшым актуальнымі. Спыненне гібридных атак, вызваленне палітычных зняволеных ды адмова ад падтрымання Крамля ў вайне супраць Украіны. Есть наше, я говорю так, кремлевское, условно говоря, желание навредить, есть природа беженцев, желание их туда попасть через границу, и есть еще очень много людей, которые на этом хотят зарабатывать. Там все совпадает. Из-за этого для гібриднай вайны. Менавіта таму Рыга, хоць і адкрыла мяжу з Беларуссю, будзе яе ўзмоцнена ахоўваць. На час міжнародных вайсковых вучэнняў Baltic Trust 2026, якія працягнуцца да 14 жніўня, Латвія плануе размясціць каля беларускай мяжы дадатковыя сілы НАТО.